Мэта нашай справы – памнажэнне еднасці, сродак згуртаваць работнікаў добрых. І менавіта такога сродку патрабуе такая мэта, бо не праз анёлаў, а праз людзей, а людзей належыць побажна і ўмела весці. Чым болей іх будзе, тым спарней справа пойдзе. І мы не чынілі інакш, толькі гэтак, таму лучнасць пашыраецца. Ён быў вельмі высокага інтэлектуальнага ўзроўню. На самой справе вельмі абдораны Богом. Чалавек меў вялікі дар малітвы, дар кіравання. Кіравання не заўсёды кіравання такого дысцыплінарнага, але кіравання сапраўды як духоўны галава, як духоўны бацька, які мог павесці за сабою той, хто ідзе наперад. Нарадзіўся Ян Вільямін Руцкі ў 1574 годзе у беларускім родавым маёнтку Рута, паблізу Наваградка, у шляхецкай сям'і. Канец 16 стагоддзя быў для нашай краіны перыядам канфесійных супрацьстаянняў. З аднаго боку рэформа Лютера пажынала свой плён праз кальвінізм, з іншага нізкі маральны і інтэлектуальны стан праваслаўнага духавенства. Гэтае супрацьстаянне адбілася і на сям'і малога Яна. Бацькі хрысцілі дзіця ў праваслаўі і неўзабаве перайшлі на кальвінскае веравызнанне. Бацькамі ён быў накіраваны ў віленскую кальвінскую школу, дзе час ад часу слухаў навучанне езуітаў. Часта дыскусіі, якія там праводзілі, прывялі Яна да каталіцкага веравызнання. Даведаўшыся пра пераход іх сына ў каталіцтва, бацькі пазбавілі яго фінансавання. Аднак езуіты, якія бачылі ў Руцкім вялікі патэнцыял, запрасілі яго на студыі філасофіі ў Вюрцбургскі універсітэт, які ён выдатна скончыў. Это зразумела велічыня. Велічыня нават з тых звестак, з якіх мы можам чэрпаць веды аб ім. Гэта была не ардынарная асоба, на самой справе, адукаваная проста. Может быть, один з найадукаванейшых людзей таго часу. Блізу 1600 года Ян Руцкі паехаў вучыцца ў грэцкую калегію святога Афанасія ў Рыме. У калегіі малады Ян пакляўся заўсёды трымацца ўсходняга абраду каталіцкай царквы. З гэтага часу ён пачынае шмат разважаць пра еднасць царквы Хрыстовай. Пасля Рыма ён вярнуўся на радзіму ў Вільню. Большая частка насельніцтва Вільні вызнавала кальвінізм, меншае праваслаўе. Манастырнай Святой Троіцы быў адзінай у горадзе уніяцкай царквой. Тут Язэп Руцкі знаёміцца з сынам купца Янам Кунцевічам. Разам яны ходзяць на богаслужбы, моляцца, прымаюць святое прычасце. Ян Кунцевіч быў чалавекам глыбокай малітвы, Вільямін Руцкі – выбітным інтэлектуалам. Яны пасябравалі на ўсё жыццё. Жывучы ў атачэнні кальвіністаў і праваслаўных, яны ўдзельнічаюць у дыспутах, абгрунтоўваючы сваю веру ў каталіцкасць і еднасць царквы. Язэфат Кунцевіч і мітрапаліт Язэп Вільямін Руцкі яшчэ як не быў мітрапалітам, але быў архімандрытам Віленскага Траецкага манастыра. Яны мелі глыбокую сувязь паміж сабой. Так? Яны вельмі адзін аднаму давяралі. Той, што Язэфат Кунцевіч стаўся біскупам полацкім, это было несомненно дзеянне даверы мітрапаліта Язэпа да яго. І пасля таго, як ён даведаўся пра смерць Язэфата, гэта ў нейкім сэнсе быў вялікі удар для яго. Сустрэўшыся ў Вільні з тагачасным уніяцкім мітрапалітам Іпатіем Пацеем, Ян Руцкі прапанаваў свае паслугі і веды на карысць уніяцкай царквы. Іпаці Пацей прызначае Руцкага рэктарам Віленскай духоўнай семінарыі. На пасадзе рэктара выявіўся яго бліскучы педагагічны талент і здольнасці рэфарматара. Так ён адразу ажыццявіў шэраг рэформаў у сферы выхавання і адукацыі. Адной з іх стала стварэнне школаў для добрага выхавання моладзі. У школы прымаліся вучні здольныя да рыторыкі, філасофіі, тэалогіі і іншых навук.
Апрача іншага навучання тут вялося не на лаціне, а на зразумелай роднай мове. У хуткім часе гэтыя школы сталі карыстацца вялікай папулярнасцю. Галоўная ідэя, што адукацыя царкоўных кадраў яна павінна была адбывацца на радзіме. Што не павінны былі яна ад'язджаць кудысьці, дзеля того, каб атрымаць добрую адукацыю, яна павінна была дадзена быць тут, каб потым працаваць таксама тут. Это адна з ідэй і іншыя ідэі, якія далі плён ўжо трошкі пазней, пасля смерці мітрапаліта, але сапраўды далі плён, калі мы будзем гаварыць пра базыльянскія школы, то яны зрабілі для культуры на Беларусі, для распаўсюджвання вельмі шмат. Пачатку 19 стагоддзя это былі першыя школы, в якіх атрымалі адукацыю, гэта былі базыльянскія. У 1604 годзе Ян Кунцевіч уступае ў манастыр Святой Троіцы ў Вільні з імем Язафат. Праз некалькі год, наследуючы прыклад свайго сябра, Ян Вільямін Руцкі пастрыгаецца ў манахі, узяўшы імя Язэп. У 1608 годзе мітрапаліт Іпаці Пацей прызначае Язэпа Руцкага сваім намеснікам, хоць гэтую пасаду паводле звычаю мусіў заняць архімандрыт Віленскага свята-траецкага манастыра. З гэтым прызначэннем прыйшла і адказнасць кіравання ўсёй уніяцкай царквой. Перад Язэпам Руцкім паўстала найскладайнейшая задача – праз рэформы умацаваць царкву і наблізіць яе да Хрыста, зрабіць прыцягальнай для вернікаў і ўзняць аўтарытэт уніяцкай царквы у вачах хрысціянскага свету. Мітрапаліт Іпаці Пацей, ён быў, паводле свайго характару, ён быў такі вельмі рашучы чалавек, рашучы і моцны чалавек, як сапраўдны шляхціц. Часам толькі дзякуючы ягоным дзеянням былі ўратаваныя, напрыклад, храмы ў Вільні, і шмат якія яшчэ манастыры былі захаваныя для уніяцкай царквы. Па смерці ў 1613 годзе уладыкі Іпатія ва ўзросце 39 год Язэп Руцкі становіцца мітрапалітам кіеўскім, галіцкім і ўсяе Русі, такім чынам стаўшы трэцім беларускім уніяцкім мітрапалітам. Па ўзыходзе на мітраполію ён разгарнуў дзейнасць, накіраваную на ўмацаванне аб'яднанай царквы. Аналізуючы прычыны заняпаду праваслаўя, ён зразумеў, што царкве трэба рэформа перадусім у манастве. Найважнейшым крокам для мітрапаліта Язэпа стало ўтварэнне манаскага ордэна, на які б ускладалася функцыя збіральніка духоўных сілаў царквы. У 1617 годзе у Наваградку мітрапаліт Язэп Руцкі склікае капітулу, на якой зацвярджаюцца правілы новага ордэну манахаў-базыльянаў. Сёлета ордэн базыльянаў, які значна паўплываў на лёсы развіццё як уніяцкай царквы, так і на развіццё нашага народу, святкуе 400-гадовы юбілей. Чалавек, які быў не проста духоўным царкоўным лідарам, але гэта быў таксама чалавек, які бачыў на стагоддзе наперад. Это сапраўды правда. Ён бачыў, у чым з'яўляецца мэта царквы, ён бачыў небяспекі, якія ёсць для гэтай царквы, ён бачыў перспектыву, у чым ёсць задача гэтай царквы, дзеля гэтага рабіў ўсё магчымае, даў тым людзям, якія за імі ішлі, даў все інструменты для того, каб эта царква яна развівалася і заквітнела. 5 лютага 1637 году уладыка Язэп Вільямін Руцкі памірае. Што мы ведаем пра нашага мітрапаліта? Ён вёў аскетычны лад жыцця, спаў мала і шмат працаваў, пастаянна вывучаў творы святых айцоў і часта быў на візітацыях у сваіх верных, умацоўваючы іх у еднасці веры і любові да Хрыста. Уладыка Язэп заклаў ордэн базыльянаў, які вёў душпастарскую, прапаведніцкую, місіянерскую і выдавецкую працу і браў значны ўдзел у фармаванні інтэлігенцыі краю. Усё сваё жыццё Язэп Руцкі прысвяціў справе еднасці хрысціянаў не толькі ва ўсім свеце, але перадусім на сваёй бацькаўшчыне. Менавіта праз яго пазней сталі сцвярджаць, калі Міхаіл Рагоза аднавіў унію, Іпаці Пацей яе утрымаў, то Язэп Руцкі яе ўмацаваў, пашырыў і зрабіў сапраўднай царквой.
Сёлета адзначаецца 380-я гадавіна завяршэння зямнога жыцця ўладыкі Язэпа. З гэтай нагоды беларускай грэка-каталіцкай царквой праводзіцца разнастайная душпастарская праграма, катэхетычныя вечары і семінары, на якіх вернікі больш глыбока знаёмяцца з постаццю і спадчынай беларускага мітрапаліта. У 1937 годзе грэка-каталіцкі мітрапаліт Андрэй Шаптыцкі аб'явіў пачатак працэсу беатыфікацыі Язэпа Вільяміна Руцкага. Спадзяемся, што ў хуткім часе наш славуты суайчыннік зойме пачэснае месца сярод святых, якія аддалі жыццё справе лучнасці і адзінства Хрыстовай царквы. Пытаеце, якая карысць з тае еднасці? Адказваю, збавенне душам, якое без яе не можа быць. Адзін Бог, адна вера, адзін хрост, кажа апостол. Таму і адна царква мусіць быць. Іншых зямных даброцяў у той справе не шукае. І на агул вялікая заслуга быць у пашане Господа Бога. Не чакаем узнагароды за працу рук нашых ад тых людзей, дзеля якіх працуем. Але і няўдзячнасць, зласлоўе, дзякуючы Божай помачы, у той справе нас не спалохае.